Для тых, хто ідзе да адзінай мэты, горы і мора не стануць перашкодай. 20 гадоў таму на ўрадлівую зямлю беларускай асветы легла насенне старажытнай усходняй мудрасці. Так пачалася гісторыя, у якой перапляліся мовы, традыцыі і лёсы. Гісторыя Рэспубліканскага інстытута кітаязнаўства імя Канфуцыя БДУ. 2006 год стаў пунктам адліку новай эпохі. Па даручэнні прэзідэнта Рэспублікі Беларусь БДУ заклаў фундамент першага ў нашай краіне інстытута Канфуцыя, адзінага ў свеце, які валодае высокім статусам рэспубліканскі. Сёння Рэспубліканскі інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя БДУ гэта прызнаны ў свеце узорны інстытут Канфуцыя, вядучы ў Беларусі адукацыйны, культуралагічны і навуковы цэнтр кітаязнаўства. За перамогамі інстытута стаіць непарушны альянс двух флагманаў – Беларускага дзяржаўнага універсітэта і Далянскага політэхнічнага універсітэта. Кожны універсітэт уяўляе сабой шматузроўневую сістэму падрыхтоўкі нацыянальных эліт і правядзення перадавых навуковых даследаванняў. Інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя – гэта прастора інавацый. Унікальны фонд бібліятэкі Кітая, падарунак урада КНР і высокатэхналагічная відэастудыя ператвараюць інстытут у сучасны інтэлектуальны хаб. Рэспубліканскі інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя пабудаваў паўнавартасную сістэму адукацыі. Сёння больш за 75% настаўнікаў кітайскай мовы ў школах Беларусі гэта выпускнікі інстытута. Яны працуюць ва ўніверсітэтах і школах ва ўсіх абласцях і ў сталіцы рэспублікі. Інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя мае 11 філіялаў. Інстытут задае стандарты, з'яўляючыся адным з цэнтраў міжнароднай сертыфікацыі і вядучай навукова-даследчай платформай, якая дапамагае дынамічнаму развіццю беларуска-кітайскага эканамічнага і гуманітарнага супрацоўніцтва. Культурная місія Рэспубліканскага інстытута кітаязнаўства імя Канфуцыя дапамагчы кожнаму беларусу даведацца і зразумець вялікую культуру Кітая. Звыш 500 мерапрыемстваў і 170 тысяч гледачоў за 20 гадоў – такія вынікі выканання нашай місіі. Увага кіраўніцтва Беларусі і Кітая, урадаў, міністэрстваў адукацыі, беларускіх і кітайскіх паслоў пацвярджае ролю і навуковасць інстытута ў развіцці стратэгічнага партнёрства нашых краін. Паважаныя сябры, шчыра віншую Рэспубліканскі інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя з 20годдзя. Мы ганарымся нашым інстытутам і яго ўкладам у развіццё сяброўства і супрацоўніцтва нашых краін і народаў. Дзякую калектыву і нашым кітайскім партнёрам за плённую працу. Жадаю новых дасягненняў, натхнення і паспяховага развіцця. 作为中方的合作院校，我们始终坚定支持白大孔院的发展。20载相知相伴，两校深耕师资共育、学术互通，愿以孔院20周年为新起点，深化人文交流、文明互鉴，续写中白友谊崭新篇章. У нас ёсць усе падставы ганарыцца вынікам нашай 20гадовай працы. Беларусь і Кітай будуць супрацоўнічаць і сябраваць заўсёды, а значыць, заўсёды будзе існаваць і наш інстытут. Наперадзе у нас яшчэ больш вялікая і цікавая праца. 20 годов – это долгий початок. Дякую коллегам за выдатную працу, а слухачам за доверие до нашего института.
Работа в институте позволяет нам создавать и реализовывать такие интересные идеи и проекты, как подготовка учителей и преподавателей китайского языка для учреждений образования нашей страны, написание научных работ с магистрантами специальности лингводидактика китайского языка, а также создавать уникальные специальности с углубленным изучением китайского языка. От первого иероглифа, написано учеником, до свободного разговора я была свидетелем стремительного роста многих учеников. Для того, кто строит мост, самое большое удовольствие – это видеть, как по мосту идет больше и больше людей. Учеба в институте Конфуция – это самый лучший период в моей молодости. Я научился говорить о своих мечтах на китайском языке и познакомился с настоящим очаровательным Китаем. Выкарыстоўваючы мову як ключ, а культуру як непарушны мост, Рэспубліканскі інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя БДУ працягвае свой шлях. Тут ствараецца гісторыя, дзе дружба двух народаў непахісная, а летапіс агульных перамог бясконцы. Рэспубліканскі інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя БДУ – гісторыя, якая працягваецца.